Напярэдадні галоўнага свята суверэннай Беларусі, Дня незалежнасці, у Брэсце арганізавалі яшчэ адно, прысвечанае нашай нацыянальнай культуры і традыцыям. Беларуская вышыванка – адна з адметных асаблівасцяў нацыі, і яе папулярызацыя – справа важная і актуальная. Вышыванкі был инициативой Белорусского республиканского союза молодежи. Символы вышиванки, так называемые узоры, являются символом нашей народности. Они нас отличают от других народов, других национальностей. Это наша национальная гордость. Дзень вышыванкі ў Брэсце праходзіць упершыню. Ідэя прыйшла з Мінска, і калі ў сталіцы свята жыве ўжо некалькі гадоў, то ў нас яно пакуль у навіну, хаця арганізатары спадзяюцца на тое, што традыцыя яго правядзення прыжывецца. Мы помним историю, этот день напоминает о каких-то исторических событиях, которые происходили именно в нашей белорусской истории. Именно орнаменты, они до такой степени придают какой-то, наверное, нам, белорусам, какой-то свою уверенность, наверное, и таким образом мы не только самовыражаемся, это еще и модно становится. Поэтому вот посмотрим молодое поколение, они тоже, никто ж никого не заставляет, они сами одевают, сами походят и гордятся тем, что они белорусы. На плошчы сабраліся гараджане розных узростаў. Маладыя людзі, апранутыя ў сучасныя вышыванкі, футболкі, аздобленыя арнаментам. Старэйшае ж пакаленне аддае перавагу сапраўдным, вышытым уручную са строгім захаваннем усіх традыцый, арнаментамі, падабранымі для кожнай кашулі індывідуальна. Уладзімір Жаркоў родам з далёкай Бураціі, але лёс прывёў яго ў Беларусь. Ён цікавіцца беларускай культурай і таму прыйшоў сёння падтрымаць свята, прысвечанае традыцыйнай вопратцы. На мне рубашка сделана мастером под заказ из грубого льна. Она предназначена в теплую погоду носить жарко, а вот в холодную косить в ней очень здорово косой. И вот этот кушак, я немного вот так, тоже специально сделанный. Я хотел, у меня есть подслуцкий пояс широкий, но там нужно одевать княжескую одежду. А тут именно как раз под крестьянское все сделано. Я если не полежу, у нас всегда завжди носили вишиванки до европейского костюма. Каждая семья, мати, батько мали національний одяг такий, вишуцький. Матері такі файні костюми. Это должно быть. Идеологически наше поколение, мы должны быть всегда в теме, должны осознавать, что мы белорусы, что мы нация, что у нас есть своя история. У праграме свята вялікі канцэрт с удзелам самадзейных артыстаў, флешмоб і мноства забаў на любы густ і ўзрост. Ірына Карольченко, Василь Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».